Ці задаваўся ты калі-небудзь пытаннем, чаму некаторыя людзі, здаецца, прыцягваюць да сябе дабрабыт так лёгка, а іншыя пастаянна змагаюцца з тым, каб аплаціць свае даўгі. А што калі б я сказаў табе, што адказ на гэтае пытанне схаваны на старонках Бібліі? У гэтым відэа мы раскрыем 5 нечаканых звычак, якія, згодна са свяшчэнным пісаннем, могуць павялічыць тваю фінансавую дабрабыт. Заставайся са мной до конца, бо без гэтых 5 звычак, хутчэй за ўсё, ты не станеш багатым. 3 і 5 звычкі з'яўляюцца найбольш уплывавымі, таму не сыходзь з відэа, бо яны дакладна прынясуць табе вялікую карысць. Давай пачнем. Ці калі-небудзь ты разважаў, што адрознівае людзей, якія дасягаюць фінансавага паспеху, ад тых, хто не можа гэтага зрабіць? Ці задаваўся ты пытаннем, чаму некаторыя людзі могуць памнажаць свае грошы, у той час, як іншыя заўсёды сутыкаюцца з цяжкасцямі пры аплаце рахункаў і адчуваюць, што іх фінансавая сітуацыя застыла, не маючы прагрэсу? Многія лічаць, што дабрабыт або яго адсутнасць з'яўляецца вынікам сістэмы, у якой мы жывём, або таго, як грошы размеркоўваюцца ў грамадстве. Гэтыя фактары, несумненна, адыгрываюць пэўную ролю, але яны не з'яўляюцца адзінымі адказнымі за гэта. Паводле даследавання Флюкс, каля 60% мільярдэраў стварылі сваё багацце праз цяжкую працу і адданасць. Гэта прыводзіць нас да галоўнага пытання, што робіць чалавека багатым, у чым сакрэт дасягнення дабрабыту. Ці чуў ты калі-небудзь, што, каб стаць багатым і паспяхавым, трэба мысліць пра гэта і паўтараць гэтае сцвярджэнне, пакуль яно не стане магутным жаданнем, якое прыцягвае больш дабрабыту. Дык пракаментуй. Я хачу навучыцца быць багатым. Проста пракаментуй. Я хачу навучыцца быць багатым. Гэта паказвае, што ты сапраўды хачаш стаць багатым. Як толькі я ўбачу твой каментар, я пастаўлю табе сэрцайка. Цяпер, калі ты ўжо пракаментаваў, давай працягнем. Важна зразумець, што фінансавыя вынікі, якіх мы дасягаем, з'яўляюцца вынікам нашых звычак у адносінах да грошай. Каб назапасіць багацце, важна развіваць звычкі, якія спрыяюць нашаму дабрабыту. Нашы фінансавыя звычкі з'яўляюцца прамым адлюстраваннем тых рашэнняў, якія мы прымаем штодня. Веру ці не, але Біблія, якую многія лічаць духоўным кіраўнікам, таксама дае каштоўныя рэкамендацыі адносна таго, як кіраваць нашымі фінансамі, каб дасягнуць паспеху. Свяшчэнныя пісанні змяшчаюць вучэнні аб паводзінах і практыках, якія могуць прывесці нас да эканамічнага прагрэсу, і менавіта пра гэтыя звычкі мы будзем размаўляць у гэтым відэа, паказваючы, якіх прыняцце можа змяніць тваё фінансавае жыццё. Пачнем з важнай заўвагі. Біблія не гарантуе нікому матэрыяльнага багацця, нават самым набожным хрысціянам. Гэта азначае, што мы не павінны чакаць або патрабаваць багацця ад Бога толькі за тое, што мы прытрымліваемся біблейскіх вучэнняў. Аднак мы не можам ігнараваць тое, што тыя, хто прымяняе фінансавыя прынцыпы, апісаныя ў пісаннях, схільныя выпрабоўваць большы дабрабыт, не толькі духоўны, але і ў сямейным і фінансавым жыцці. Прыняўшы біблейскія парады, ты становішся ў такую пазіцыю, якая палягчае фінансавы дабрабыт. Аднак важна зразумець, што гэта не павінна разглядацца як таргаванне з Богам. Мы не павінны патрабаваць нічога ў абмен на нашу паслухмянасць боскім прынцыпам, але павінны прытрымлівацца іх, верачы, што яны мудрыя і правільныя. З улікам гэтага давай паглыбімся ў 5 звычак, якія прапануе Біблія для дасягнення дабрабыту. Гэтыя звычкі могуць не толькі змяніць тваё фінансавае жыццё, але і прынесці карысць твайму духоўнаму жыццю і гармоніі ў сям'і. З часам, пры прыняцці гэтых практык у якасці часткі тваёй руціны, ты заўважыш, што яны заснаваны на старажытнай мудрасці і маюць станоўчы ўплыў на розныя аспекты твайго жыцця.
Таму захоўвай адкрытасць розуму і сэрца, гатавае да зменаў. Гэтыя звычкі, гэта больш, чым проста фінансавыя парады. Гэта жыццёвыя прынцыпы, якія могуць накіраваць цябе да больш паспяховай і збалансаванай будучыні. Давай вывучым гэтыя збагачальныя звычкі, якія прапануе нам Біблія. Пачнем з абмеркавання першай важнай звычкі для дасягнення дабрабыту – жыць ніжэй сваіх сродкаў. Гэта важная звычка прадугледжвае пастаяннае выдаткоўванне менш, чым зарабляеш. Іншымі словамі, гэта значыць не выдаткоўваць увесь заробак або доход на спажыванне, заўсёды пакідаючы частку. Гэтая разумная практыка шырока рэкамендуецца ў Бібліі. Памятаеш гісторыю Язэпа ў Егіпце? Падчас 7 гадоў багацця Язэп раіў фараону захоўваць частку ураджаю ў чаканні 7 гадоў нястачы, якія павінны былі прыйсці. Гэтая стратэгія жыцця з меншым, чым атрымлівалі, дазволіла Егіпту супрацьстаяць недахопу і надзвычай паспяхова перажыць перыяд крызісу. Гэты біблейскі прыклад адлюстроўвае важнасць захавання фінансавых рэзерваў на цяжкія часы. Акрамя таго, у кнізе «Прыказак», раздзел 21, верш 20 сказано: «У доме мудрага каштоўныя скарбы і алей, але дурны ўсё траціць». Гэты верш падкрэслівае асцярожнасць у эканоміі і невыдаткоўванні ўсёй сумы адразу. Мудрыя людзі – гэта тыя, хто назапашвае неабходныя рэсурсы, у той час як неразумныя трацяць неасцяражна, не думаючы пра будучыню. Многія людзі сёння не маюць звычкі жыць ніжэй сваіх сродкаў. Яны выдаткоўваюць усё, што зарабляюць, ці нават больш, карыстаючыся даўгамі і куплямі ў растэрмінаўку. Такое паводзіны перашкаджае стварэнню фінансавых рэзерваў і ускладняе дасягненне дабрабыту. Каб змяніць гэтую сітуацыю і пачаць шлях да фінансавага паспэху, важна прыняць звычку жыць ніжэй сваіх сродкаў. Таму пачні з ацэнкі сваіх выдаткаў і вызначення, дзе можна скараціць непатрэбныя выдаткі. Усталюй бюджэт, які дазволіць табе рэгулярна адкладаць частку свайго даходу. З дысцыплінай і настойлівасцю ты ўбачыш, што магчыма стварыць трывалую аснову для сваёй фінансавай будучыні. Прытрымліванне гэтай звычкі не толькі дапаможа табе пазбегнуць крызісаў, але і лепш выкарыстоўваць магчымасці, якія ўзнікнуць на працягу жыцця. Калі табе спадабаўся першы савет, табе дакладна спадабаюцца і астатнія 4. Напішы ў каментары: «Сакрэт дабрабыту знаходзіцца ў Бібліі». Калі я убачу твой каментар, я пастаўлю табе сэрца. Цяпер, калі ты пракаментаваў, давай працягнем звычку нумар 2. Звычка нумар 2 – мець больш за адну крыніцу дахаду. Другая звычка, якая прыносіць багацце, заключаецца ў наяўнасці розных спасабаў зарабляць грошы. Як кажа старая прыказка, не кладзі усе яйкі ў адну кошык. Чаму? Мы не павінны так рабіць, бо калі гэтая кошык упадзе, мы страцім усе яйкі, якія туды паклалі. Самы відавочны спосаб мінімізаваць рызыкі – размеркаваць яйкі па розных кошыках. Я упэўнены, што ты ўжо чуў пра гэта раней, урэшце рэшт, амаль усе ведаюць гэтую прыказку. Аднак ведаць нешта – гэта не тое ж самае, што быць мудрым, і наяўнасць ведаў не азначае, што ты дзейнічаеш. Я настайваю на гэтым, бо, на жаль, мала хто на самай справе прымяняе гэты прынцып у сваім жыцці. Залежаць толькі ад адной крыніцы даходу – гэта як пакласці усе свае яйкі ў адзін кошык. Неважна, ці працуеш ты на стабільнай працы шмат гадоў, або ці добра табе плацяць як работніку. Не мае значення, ці ёсць у цябе бізнес, які доўга добра функцыянуе, абапірацца толькі на адну крыніцу даходу – гэта вельмі рызыкоўна. Чаму? Бо працы не вечныя, кампаніі могуць збанкрутаваць, заробкі могуць страціць сваю каштоўнасць, нават заробкі дзяржаўных службоўцаў, і непрадбачаныя абставіны дакладна ўзнікнуць у нейкі момант.
У сувязі з гэтым звярні ўвагу на тое, што напісана ў кнізе Эклезіяста, раздзел 11, верш 6. «Сей сваё насенне раніцай, і у вечари не адпачивай руками своїми, бо не видаєш, що будзе мець поспех. Ці гэта, ці іншае, або абодва будуть аднолькава добрыя. Подумай над маёй парадай, развівай звычку мець некалькі крыніц доходу. Як і любая звычка, яна будуецца з часам і практыкай. У мяне ёсць сябры, якія прытрымліваюцца гэтага прынцыпу. Калі я праводжу з імі час, я шмат чаму вучуся аб гэтай практыцы. Яны пастаянна абмяркоўваюць, як ствараць новыя крыніцы доходу. Я памятаю адзін дзень у рэстараны з адным з гэтых сяброў. Мы абедалі і абмяркоўвалі, як можна зрабіць установу больш прыбытковай і фінансава стабільнай. Мы назіралі за касай і казалі, што ім варта было б прадаваць дэсерты, шакалад і цукеркі кліентам, якія толькі што паелі. Мы аналізавалі паводзіны кліентаў, і хутка з'явіліся ідэі пра тое, што яны маглі б прапанаваць у рэстараны для павелічэння прыбытку. Шчыра кажучы, тыя, хто мае звычку ствараць крыніцы доходу, заўсёды шукаюць новыя магчымасці. Зрабі гэта сваёй звычкай, і ты убачыш, як тваё фінансавае жыццё можа дыверсіфікавацца і расці. Звычка нумар 3. Мець фінансавую рэзерву. Без сумневу, трэцяя звычка – гэта пабудова фінансавай рэзервы. Гэтая рэзерва заключаецца ў адкладванні пэўнай сумы грашай, якія будуць выкарыстаны толькі ў выпадку надзвычайных сітуацый. Гэтыя надзвычайныя сітуацыі могуць быць як станоўчымі, напрыклад, неверагодная магчымасць навучання за мяжой або дзелавая прапанова, якую нельга ігнараваць, так і адмоўнымі, як страта працы або праблемы са здароўем. Шчыра кажучы, я здзіўлены, што многія людзі ўсё яшчэ не разумеюць жыццёвай важнасці наяўнасці фінансавай рэзервы. Я ўпэўнены, што калі б усе ведалі, наколькі карысна мець гэтыя грашы, усе б гэта рабілі. Падумай трохі пра тое, чаму вучыць нас Біблія. У Егіпце падчас 7 гадоў багацця Яны стварылі фінансавую рэзерву, якая дала ім велізарную эканамічную моц, як мы ведаем з запісаў і археалагічных адкрыццяў. Гэтая сіла не з'явілася з ніадкуль, а у значнай ступені дзякуючы фінансавай рэзерве, якую Язэп дапамог стварыць. Многія людзі задаюцца пытаннем, ці варта эканоміць грошы толькі тады, калі яны упэўненыя, што сутыкнуцца з цяжкімі часамі. Але, калі ласка, зверні увагу, цяжкія часы непазбежныя. Біблія ў кнізе Эклезіяста, раздзел 9, верш 1, кажа: «Я вярнуўся і ўбачыў пад сонцам, што гонка не для хуткіх, ні бой для моцных, ні хлеб для мудрых, ні багацце для разважлівых, ні ласка для разумных, але ўсё залежыць ад часу і выпадку». Гэта паказвае нам, што незалежна ад нашай духоўнай сітуацыі, усе сутыкаюцца з нечаканымі выклікамі. Таму мудрым рашэннем будзе быць падрыхтаваным. Эфектыўны спосаб падрыхтавацца – гэта стварыць фінансавую рэзерву. Як кажуць, грошы могуць стаць сапраўднай абаронай у цяжкія часы. Гэта пацвярджаецца яшчэ раз у Бібліі у Эклезіаста, раздзел 7, верш 12. Бо грошы – гэта абарона, і перавага ведаў – гэта абарона. Але дасканаласць ведаў у тым, што мудрасць дае жыццё таму, хто валодае ёй. Акрамя велізарнага патэнцыялу абароны, якую дае фінансавая рэзерва. Гэта таксама збагачальная звычка. Уяві маладога чалавека, які толькі што ажаніўся і страціў працу. Для многіх страта працы ў такой сітуацыі магла б стаць разбурэнным, але тыя, хто ўжо ведае важнасць наяўнасці фінансавай рэзервы, як вучыць Біблія, лепш падрыхтаваны. Я кажу з асабістага вапыту. Я страціў працу ў нечаканы момант, але ў мяне была рэзерва, якая падтрымала мяне на працягу больш чым 1 года. Менавіта гэтая рэзерва дазволіла мне ісці за сваёй марай, цалкам прысвяціць сябе змяненню жыцця людзей, вучачы біблейскім прынцыпам фінансаў, не залежачы ад фіксаванай працы і пазбягаючы складанага гарадскага трафіку.
Згытай фінансавай спакойнасцю я змог засяродзіцца на сваёй жыццёвай місіі. Гэта падкрэслівае велізарную розніцу, якую можа зрабіць аварыйны фонд не толькі як сетка бяспекі, але і як аснова для будучых магчымасцяў. Звычка нумар 4. Рабіць інвестыцыі. Памятай, што звычкі, якія дапамагаюць табе узбагачацца, такія як жыццё ў межах сваіх сродкаў, маюць важную мэту дазволіць табе інвеставаць. Без сумневу развіваючы звычку інвеставаць у акцыі, аблігацыі, нерухомасць, бізнес і іншыя актывы, ты забяспечыш сабе значна больш камфортнае і паспяховае фінансавае жыццё. Біблія дае нам мноства прыкладаў і парад пра важнасць інвестыцый. Адным з значных прыкладаў з'яўляецца прытча пра таленты, расказаная Ісусам у Матфея, раздзел 25. У ёй ідзе гаворка пра багатага чалавека, які даверыў свае маёмасці сваім слугам, даўшы кожнаму пэўную колькасць грашай згодна з іх здольнасцямі. Некаторыя з гэтых слуг выкарысталі атрыманыя грошы для інвестыцый і змаглі памножыць тое, што мелі. Адзін з слуг проста захаваў грошы, не інвестуючы іх. Калі гаспадар вярнуўся, ён дакорваў гэтаму слугу і сказаў: «Ты павінен быў пакласці мае грошы ў банк, і па вяртанні я атрымаў бы сваё з працэнтамі». Матфея, раздзел 25, верш 27. «Дык ты павінен быў аддаць мае грошы банкірам, і па маім прыходзе я атрымаў бы сваё з працэнтамі». Усё, што мы маем, прыходзіць ад Бога, і Ён хача, каб мы павялічвалі гэтыя рэсурсы. Гэта ўключае нашы духоўныя, сямейныя і, вядома, фінансавыя рэсурсы. Таму, калі ты сапраўды хачаш больш паспехавага фінансавага жыцця, табе трэба навучыцца інвеставаць. Інвестыцыі – гэта выбар, які дазваляе табе прымусіць грошы працаваць на цябе, замест таго, каб ты толькі працаваў за грошы. Гэта шлях да фінансавай незалежнасці. Прызнаю, што спачатку звычка інвеставаць можа здавацца складанай і нават палохаючай, асабліва калі гаворка ідзе пра фінансавы рынак і яго прадукты. Можа быць страшна адкрыць рахунак у брокера, перавесці грошы на гэты рахунак і вырашыць, у якія фінансавыя прадукты інвеставаць, няхай гэта будзе фіксаваны або змяняльны даход. Але вось мой савет: не дазваляй страху паралізаваць цябе. З часам, па меры таго, як ты будзеш вучыцца і атрымліваць вопыт, ты пачнеш адчуваць сябе больш упэўнена, і вынікі пачнуць з'яўляцца. Аб важнасці інвестыцый падумай так. Кожны рубель, які ты інвестуеш, падобны на маленькае насенне, пасаджанае ў глебу. З часам гэтае насенне вырасце, ператвараючыся ў магутнае дрэва, якое можа даць шмат пладоў. Пачні з невялікіх сум, паступова набываючы вопыт і веды. Сёння існуе мноства рэсурсаў для тых, хто хача даведацца больш пра інвестыцыі, кнігі, курсы, відэа і дапамога спецыялістаў у гэтай галіне. Многія пачынаюць з інвестыцый у фіксаваны даход, такіх як казначейскія аблігацыі або сертыфікаты банкаўскага дэпазіту, СБД, якія звычайна прапануюць больш бяспекі. Па меры таго, як яны адчуваюць сябе больш упэўнена, яны пачынаюць дыверсіфікаваць свае інвестыцыі, уключаючы варыянты з больш высокім рызыкай і патэнцыі на больш высокай аддачай, такія як акцыі і фонды нерухомасці. Акрамя таго, інвестыцыі не абмежоўваюцца толькі грашыма. Калі ты інвестуеш у веды, навыкі і адносіны, ты павялічваеш свае шанцы на паспех ва ўсіх сферах жыцця. Калі Біблія гаварыць пра памнажэнне нашых талентаў, яна заклікае нас добра кіраваць усім, што мы атрымалі, памнажаючы і выкарыстоўваючы гэтыя рэсурсы найлепшым чынам. Нарэшце, памятай, што інвестыцыі – гэта доўгатэрміновы шлях, і плён гэтай звычкі з'явіцца з цярпеннем і настойлівасцю. Не чакай неадкладных вынікаў, разглядай інвестыцыі як нешта, што трэба збіраць у будучыні. Такім чынам, калі ты сутыкнешся з цяжкасцямі або захочаш больш свабоды і камфорту, твае зберажанні будуць там, каб падтрымаць цябе. 5-я звычка, паводле Бібліі. Гэта пошук мудрасці.
У прыказках написано: «Шчаслівы чалавек, які знаходзіць мудрасць, і чалавек, які набывае разуменне, бо ўзнагарода яго лепшая за срэбра, і яго плод больш каштоўны, чым чыстае золата». Каб дасягнуць фінансавага дабрабыту, непазбежна неабходна шукаць мудрасць. Але што такое мудрасць? Адна з лепшых азначэнняў мудрасці – гэта веды ў дзеянні. Звярні на гэта увагу. Мудрасць – гэта ведаць, як рабіць нешта, гэта ператвараць веды ў дзеянне. Мне трэба падкрэсліць гэты момант, таму што мець веды і не прымяняць іх мае мала каштоўнасці. Што сапраўды мае значэнне – гэта веды ў дзеянні. Напрыклад, многія людзі выдаюць, што важна эканоміць грошы, але мала хто дастаткова мудры, каб сапраўды рабіць гэта. Калі ты чуеш пра важнасць жыцця ніжэй за твае сродкі, на жаль, толькі невялікая колькасць людзей будзе дастаткова мудрая, каб увасобіць гэта ў жыццё. Звярні ўвагу на тое, што напісана ў прыказках. Раздзел 13, верш 16. Кожны разумны чалавек дзейнічае з ведамі, але дурны выказвае сваю неразумнасць. Гэта значыць, што табе трэба набываць веды, і калі гаворка ідзе пра асабістыя фінансы, ты павінен вучыцца пра разумныя спасабы зарабляць грошы, разумець пасіўныя даходы, важнасць аварыйнага фонду, даведацца пра інвестыцыі як у нацыянальныя, так і міжнародныя акцыі, інвестыцыйныя фонды, фіксаваны даход і іншыя магчымасці. Але акрамя атрымання гэтых ведаў, табе таксама трэба развіваць мудрасць. Гэта значыць прымяняць тое, чаму ты навучыўся. Вось 5 звычак, якія ўзбагачаюць, жыць ніжэй за твае сродкі, мець некалькі крыніц даходу, стварыць аварыйны фонд, інвеставаць і шукаць мудрасць. У мяне ёсць для цябе 2 навіны. Адна добрая, другая, магчыма, не такая весёлая. Добрая навіна ў тым, што кожная з гэтых звычак мае патэнцыял паўнасцю змяніць тваё жыццё. Кажу гэта з уласнага вапыту, бо заўважыў значныя паляпшэнні ў сваім жыцці, калі прыняў і практыкаваў кожную з гэтых звычак. Калі я пачаў жыць больш эканамна, маё жыццё значна палепшылася. Тое ж самае адбылася, калі я шукаў больш за адну крыніцу даходу, і калі я стварыў свой аварыйны фонд, я адчуў сябе значна больш упэўнена. Калі я пачаў інвеставаць, і самае галоўнае, калі я пачаў нястомна шукаць фінансавую мудрасць, я заўважыў, што станоўчыя змены пачалі адбывацца. Менш вясёлая навіна заключаецца ў тым, што набыццё гэтых звычак – гэта непростая задача, і гэта не адбудзецца за адну ноч. Калі табе спадабалася гэта відэа, калі ласка, пастаў лайк і падпішыся на канал, каб не прапусціць ніводнага з нашых будучых відэа. І каб паказаць, што ты настойлівы і дасягнуў канца, калі я ўбачу твой каментар, я пастаўлю табе сэрцайка. Шчыра дзякуем за тое, што ты прысвяціў свой час для прагляду гэтага відэа. Для мяне гонар дзяліцца гэтай трансфармуючай інфармацыяй з такімі людзьмі, як ты. Мая місія – дапамагчы людзям дасягнуць фінансавага поспеху і псіхічнага дабрабыту, якога яны заслугоўваюць. Мы прысвячаем сваё жыццё навучанню гэтай магутнай інфармацыі і з нецярпенным чакаем убачыць, як ты прагрэсуеш на гэтым шляху. Мы з Надзеяй чакаем сустрэчы з табой асабіста на адным з нашых семінараў і працягнем гэтае навучанне разам. Цяпер, калі мы дадалі гэтыя новыя парады, у цябе ёсць яшчэ больш поўнае кіраўніцтва для дасягнення фінансавай незалежнасці. Рэалізацыя гэтых крокаў можа здавацца спачатку выклікам, але з дысцыплінай і настойлівасцю ты будзеш на правільным шляху да трансфармацыі свайго фінансавага жыцця. Калі табе спадабалася гэта відэа, падзяліся ім з 3 сябрамі і пракаментуй. Зрабі частку другую, таму што я зроблю больш доўгае відэа з яшчэ больш каштоўнай інфармацыяй. Цяпер на тваім экраны з'явяцца 2 відэа, якія я зрабіў, каб навучыць цябе зарабляць больш грошай і пачаць бізнес з мудрасцю, пачынаючы з нуля. Націсні на адно з іх і глядзі, зрабі гэта зараз.